Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Як звычайна, нас можна слухаць і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКантакце, на канале YouTube. 7 лютага ў Сочы адбываюцца перамовы кіраўнікоў Беларусі і Расіі. Паводле афіцыйных паведамленняў, бакі абмяркуюць надзённыя пытанні беларуска-расійскіх адносін. Але ні для каго не сакрэт, што сёння самае надзённае пытанне — пастаўкі расійскай нафты на беларускія нафтаперапрацоўчыя заводы і яе кошт. Чаму спрэчкі наконт расійскай нафты для Беларусі нельга лічыць непаразуменнем двух гаспадарчых суб'ектаў, што насамрэч стаіць за нежаданнем расійскага боку прыслухоўвацца да аргументаў беларускіх калег, мы сёння і абмяркуем з маімі гасцямі ў студыі. А гэта эканаміст Сяргей Чалы і эксперт аналітычнага цэнтра Белай Русі Пётр Пятроўскі. Добры дзень, шаноўнае спадарства. Давайте, может быть, с самага пачатку. Дарэчы, Сяргей такое слушнае пытанне задаў, пакуль мы чакалі эфіру. Может быть, вы ведаеце, так вот неяк так мимо проскочыла: па чыёй ініцыятыве гэта сустрэча? Ну, тут ініцыятыва, як кажуць, беларускага боку была, мы памятаем, але Ну, просто прогучала так от Александра Григоровича, что 7 числа мы сустрэнемся. Калі мы паглядзім, гэтая сустрэча была запланавана яшчэ до Нового года. Адзінае, што яна ўвесь час аціскалася, і мы вось зараз бачым, што яна вось толькі зараз, ужо у лютым месяцы, 7 лютага адбываецца. Вось. Владимир Владимирович сказал: Ну ладно уже, приезжай". Я просто хацеў бы паглядзець на тое, что резко змянілася сітуацыя пасля сустрэч Пампеа і Лукашэнкі і пасля таго, як амерыканскі бок даў зразумець, што нафта можа пайсці адтуль. Прычым па непацверджаным дадзеных ідзе размова пра дэмпінг коштаў нафты з амерыканскага боку. Таму что калі мы паглядзім рэверсныя мажлівасці пастаўкі нафты ў Беларусь по нафтаправодзе «Дружба» плюс у Польшу у тым ліку, гэта 65 мільёнаў тонн нафты на год, 650 танкераў. Ну, калі там будзе амерыканцы шмат дзе дабываюць нафту, і сабекошт нашмат ніжэйшы, чым арктычная нафта расійская. Але самае галоўнае, што амерыканцы робяць: яны тады просто-напросто адрываюць расейцаў ад пастаўкі нафты на нямецкія нафтаправоды. Расія губляе шмат, ну, чвэрць, каб вы разумелі, праз нафтаправод «Дружба» ідзе чвэрць экспарту расійскай нафты, 25%. Расіі патрэбна будзе ў гэтым выпадку і перавозіць гэту нафту танкерамі, знаходзяць новыя рынкі збыта. А калі амерыканцы вось забяруць гэты 650 танкераў на год, гэта будзе можа прывесці да дэфіцыту танкераў у свеце. Гэта амерыканцы все гэта расейцы все прекрасно разумеюць. Пётр перахапіў ініцыятыву. Да, Сяргей, пожалуйста. я не один раз уже чытаў анализ, наколькі будзе для нас ну, добрая па кошце амерыканская нафта. А вот я так зразумеў Петра, что амерыканцы з мэтай дэмпінгаваць рынок могуць нам как бы снизить Перакруціць. Не, ну здесь простой вопрос: а что такое американцы? Это же не Помпео, не администрация и не государство продает. Это же частные компании. Ну, то есть как вы их попросите продавать дешевле, чем рыначная цена? Ну, как вы себе технически Ну, представляете? гэта, я просто растлумачу. Сэнс у тым, что такое дэмпінг. Дэмпінг — это задача зменшыць кошты для того, каб захапіць рынкі. Мы памятаем вядомыя ножкі Буша, калі таксама прыватныя кампаніі резко пачалі прадаваць куряціну у былы СССР і, дзякуючы нізкім коштам, выціснулі мясцовых Нет, вытворцаў. там не в этом задача, конечно, была, особенно с ножками Буша. Нефти, на самом деле, в мире сейчас гораздо больше, чем спрос на нее. Задача кого-то вытеснить, мы знаем, к чему она приводит. В свое время Саудовская Аравия где-то примерно в 2012 году поставила задачу, значит, перестать быть страной, которая, что называется, маржинальный производитель, который балансирует. В случае, если спрос падает, да, она начинает сокращать добычу, она сказала: «Нет, мы такого делать не будем, мы хотим загнать цену ниже 60 долларов за баррель», она тогда была 110, для того, чтобы попытаться сделать нерентабельной добычу сланцевой нефти. Но в итоге сами себе выстрелили в ногу. Давно уже это неуправляемый рынок, и любые попытки кого-то демпинговать на самом деле никому пользы не приносит. Я не вижу никакого смысла для никаких компаний сейчас пытаться не просто даже по той же цене какой-то объем выбрасывать на рынок, но и тем более ниже цены рыночной. Ну, это само даже произойдет, если вы это будете делать. Ну, вот такія аргументы. В прынцыпе, пэўным сэнсе я хоць не эканаміст і не знаўца ў нафтавай галіне, але сапраўды вот я не уяўляю сабе, як у Амерыцы той же самы Пампео ці Трамп можа даць загад вот нейкай нафтавай кампаніі: «Так, а вы давайте Беларусі отпускайте», і нават не без там прыбытку у колькі-то там адсоткаў, а яшчэ нават ніжэй, чым вы ўвогуле траціце на здабычу. Я не думаю, что калі Пампео казаў, што ён можа забяспечыць на 100% беларускай нафтай беларускай нафтаапрацоўчыя камбінаты, ён казаў гэта як прадстаўнік адміністрацыі ЗША. Я думаю, что тут маюць у тым ліку лабісцкія якісь это размовы з боку амерыканскіх нафтавых кампаніяў, потому что, ну, не сакрэт, вот мы казалі, что там сабекошт выцяснення там расейцаў з рынку еўрапейскага, амерыканцы уже давно гэта хацелі зрабіць. Мы памятаем, что амерыканцы на гэты конт перасталі весці перамову з Еўрапейскім звязам па пытаннях вось гэта трансатлантычнага партнёрства так званага, і з самага пачатку Трамп, ён намекаў Брюсселю, что давайте купляйте у нас сжиженный газ, нафту, давайте купляйте. А тут просто-напросто американцы беруць і захапліваюць асноўную інфраструктуру падачы нафты на нямецкія, польскія нафтаперапрацоўчыя заводы, а танкеры — гэта прыбытак нашмат менш, каб туды расійская нафта ішла. Вось галоўны сэнс. Сергей. Нет, ну тут смешались кучу кони люди. Одно дело газовый рынок, совсем другое дело нефтяной рынок. По газу, да, действительно, у Трампа есть большая обида на Северный поток и вторую его ветку. Собственно, из-за этого санкции были введены, из-за этого там буквально в 95% готовности его прокладка остановлена. Вот, как бы, в принципе, я даже в какой-то степени поддерживаю эту идею, потому что действительно именно по магистральным газопроводам идея России была в том, чтобы, что называется, купить страны, которые будут благодаря этим Северный поток и поток, который идет через Турцию и Болгарию дальше, то бишь они становятся газораспределительными хабами, они становятся лоббистами российских интересов и так далее, и так далее. То есть тут действительно угроза была серьезная. С нефтью абсолютно вообще другой рынок. Вот, газовый рынок, он не биржевой, ну, за исключением США, где канадская нефть торгуется на бирже, и только потому, что там очень развитая инфраструктура доставки. С нефтью там совершенно противоположная ситуация. И вообще, честно говоря, я не вижу какого-то серьезной возможности и целесообразности как-то перекраивать европейский рынок. Особенно по поводу того, что если замещать российскую нефть, то придется ее замещать не только для Беларуси. Да, как раз если разговор идет о реверсе дружбы, идущей, вот южная ветка, которая уходит от нас там в Польшу и так далее, то стоп, а на чем будут работать польские нефтеперерабатывающие заводы и германские? Так вот, я к тому, что требуется гигантское на самом деле количество этих самых танкеров. Вот. 150. А во-вторых, ну, так вот, я просто напомню историю с венесуэльской нефтью. Значит, дело в том, что пригнать танкеров можно очень много, но есть только определенная пропускная способность нефтеналивных терминалов и погрузки их на вагоны через эстакады. То есть вот мы видим даже, что история с норвежской нефтью, которую мы купили всего один танкер, эти 90 тысяч тонн, он будет идти 2 недели. То есть вот такова пропускная способность. То есть это на самом деле. Ну, еще раз, я просто к тому, что нынешняя администрация и в лице и Трампа особенно, и, наверное, и Помпео тоже, они, конечно, могут говорить все, что угодно, но мне кажется, что они и всем миром, в общем, считаются такими же, а может быть, еще менее договороспособными, чем сама администрация России. Такім чынам, ты не згодны з тым, што менавіта вот гэта, ну, прапанова ці абяцанне прымусіла Путина? Нет, я согласен с тезисом, что, несомненно, визит Помпео вызвал раздражение, но я не думаю, что это связано там, с какими-то серьезными договоренностями. Сама его символическая, что ли, вещь, да, ну, то есть я думаю, что в России примерно подумали следующим образом: так, надо спросить, Саша, что это было вообще? Ты вообще, как это, избушка, ты, значит, кому поворачиваешься передом, а кому задом? Надо как-то разобраться, да? Вот. Я думаю, что именно эти вопросы будут заданы относительно геополитической ориентации страны, что у вас там происходит и так далее, потому что, то есть, вот моя версия заключается в том, что встреча, которая сейчас произойдет двух президентов, она нужна российской стороне для того, чтобы определить, не пережали ли мы, они, то бишь нас, значит, и нет ли угрозы, что в какой-то момент просто мы скажем: а, ну, раз вы так себя ведете, да, как вот знаменитая эта фраза, и нафига нам такой Я сыходжу да другого. Да, союз. Или все-таки где-то, значит, надо немножко отпустить и снова поговорить о дружбе. Пётр, вот, дарэчы, цікавая думка, але ўсё ж такі вот скажите мне на ваше меркаванне, ці на сённяшні дзень можа быць нешта такое, што прымусіць сапраўды беларускія ўлады забыцца на вот все гэтыя размовы про тое, что мы там непадзельны братэрскі народ, что мы там разам і ўсё, і сказать, что ай, ну, раз вы так вот с нами, то мы поворачиваемся и идем у іншы бок, там захад, поўдзень, там поўнач, неважно, галоўнае не ўсход? Ну, я не думаю увогуле, что такое пытанне стаіць. На самой справе ідзе гандаль па канкрэтных пытаннях, менавіта па нафце, а не па геапалітычнай арыентацыі, бо па іншых тэмах, там военно-стратэгічнае супрацоўніцтва, навукова-тэхнічнае супрацоўніцтва, у нас ніякіх праблемаў няма. Вось, да прыкладу, навукова-тэхнічнае супрацоўніцтва: 18 год рэалізавана 6 саюзных праграм, 19 7, на гэты год уже 12, у два разы больш, чым 2 гады таму назад. Вось у нас ідзе дынаміка. Военно-стратэгічнае таксама партнёрства, ўсё, калі мы паглядзім, гуманітарнае партнёрства, там няма ніякіх праблем. Праблема у нас канкрэтна з паліўна-энергетычным комплексам Расійскай Федэрацыі. Чаму? Таму что Беларусь мае сваю візію, што рабіць у Расіі з ім: нацыяналізаваць, усталёўваць цэнтралізаваны тариф, зыходзячы з наступнай формулы: сабекошт плюс 10% на развіццё галіны. Вось, і гэта ведаюць. Прычым у Расіі самой існуе лобі, прамысловае лобі, якое кажа: давайте так, вы нам прадавайце сама танна газ і нафту для того, каб наша прамысловасць напампавала мускулу і была больш канкурэнтназдатная з нашими заходнімі канкурэнтамі, такімі ж прадпрыемствамі. То есть мы бачым асаблівы шлях той же самой России развіцця. І гэта баіцца сама Россия, потому что таким чынам атрымліваецца, что Беларусь настойвае на нацыяналізацыі ўсёй галіны в России. Ничего про это сказать не могу. Могу сказать только то, что может быть, там в России есть какие-то такие идеи, но, значит, лучше судить не по мыслям, а по действиям. А ведь на самом деле сама идея, значит, реализация налогового маневра, замена экспортной пошлины и постепенное увеличение налога на добычу полезных ископаемых, он движется в противоположном направлении. Существование экспортной пошлины означает, что разница между мировыми ценами и внутренними, которая на величину этой пошлины в России была, то бишь существовало серьезное субсидирование всей абсолютно потребляющей нефть и нефтепродукты отраслей, она постепенно сокращается по мере, то есть и будет выходить постепенно на, сказать, работайте в тех же условиях, что и весь остальной мир. Так, сапраўды, і на гэты конт выступае супраць вельмі моцна вось прамысловы. И больше того, я скажу, что даже когда возникали какие-то плодотворные дебютные идеи, давайте мы у сырьевиков отнимем сверхприбыль, то там речь не шла о энергетиках, там речь шла о металлургах. Это я очень хорошо помню. Но, правда, они отбились достаточно легко от этого всего. І мы тады падыходзім Просто, извини, я просто хочу сказать вот какую вещь, что А как понять, вот, значит, где мы будем проводить вот эту границу, что вот у нас везде все хорошо, а вот почему-то вот как бы в нефтегазовой сфере плохо, да? То есть это что? Это какие-то, значит, там засели негодяи против воли двух там народов и правительств, и президентов, и так далее? Потому что, ну, скажем, то, что говорят кулуарно наши нефтяники, которые пытаются закупать нефть в России, они говорят, что, ребята, эта команда с Кремля, значит, пока ничего вам, никаких контрактов через Транснефть, ничего не будет. То есть я не вижу возможности в этой ситуации сказать, что это какая-то отдельная частная вещь. Это очень принципиальная вещь. И если пускай, может быть, это не вопрос геополитической ориентации, но это вещь центральная для существования принципов Социально-эканамічных моделей. Нет, в первую очередь, да пускай они там со своими моделями разбираются, как хотят. Вопрос принципов существования Евразийского экономического союза. Вось. Еще раз, так вот, это центральный вопрос, это не какой-то отдельный. Вот здесь у нас все хорошо, тут играем, тут рыбу заворачиваем. Там так не бывает. И в сущности в этом основной вопрос белорусской стороны и заключается. Ребята, мы туда движемся или... Ну, то есть как у нас получается такой переход? К 2025 году у нас должны быть единые рынки, а вместо этого мы видим, что этот переход происходит через ухудшение условий для нас, которые, кстати говоря, если кто помнит, когда мы только подписывали договор о, значит, ну, в том числе вот этот единый таможенный кодекс, договор о Евразийском союзе, произнесли оговорку, что мы это все будем делать, двигаться по дальнейшей интеграции в случае не ухудшения условий экономического взаимодействия с Россией. Ну, і не трэба забываць, што ў 11 годзе, калі была падпісана дамова па газу і нафце, преамбуле абодвух дамоў напісана, што бакі робяць вось гэтыя кантракты, зыходзячы з таго, што будуць рабіць адзіныя Да, совершенно верно. Умовы для суб'екту гаспадарання. Дарэчы, вось пра суб'екты гаспадарання, з чаго я і пачынаў. Ўсё ж таки вот гэты канфлікт па кошце на пастаўках нафце, можна гэта назваць, што гэта, ну, як у нас раней любілі гаварыць, это непаразуменні там двух гаспадарчых суб'ектаў, ці ўсё ж таки гэта ўжо выйшла, тое, што на сёння маем у гэтых непаразуменнях, на нейкі іншы ўзровень? Ну, гэта непаразуменне двух сацыяльна-эканамічных мадэляў, трэба так казаць, а не просто суб'ектаў. Калі мы возьмем все канфлікты з чацвёртага ці там шостага гадоў, то мы ўбачым, што яны ўзнікаюць тады, калі расійскі бок хоча перагледзець сістэму інтэграцыі, правіла інтэграцыі. А еўразійская інтэграцыя, она так пабудавана згодна дамове, што спачатку ідуць на саступкі па тых пунктах, якія, напрыклад, вельмі балючыя для Беларусі, там, для Кыргызстана, для Арменіі. Вось памятаем агульны рынок легкавых аўтамабіляў, да прыкладу, вось там фармакалогія. А цяпер у нас пачынаецца пяцігодка, калі патрэбна ісці на саступкі самой Расійскай Федэрацыі па самых балючых кропках: это газ, нафта, электраэнергія, фінансы, транспарт. І на мой погляд, вось гэта спроба паглыбленай інтэграцыі па расійскім сцэнары, не па беларускім, то што беларускі асаблівы сцэнарый, гэта спроба якраз пераключыць вось гэтую тэму газа, нафты з еўразійскага звязу, дзе яны ўзялі на сябе абавязательствы до 25 -го года все уніфікаваць, на беларуска-расійскія стасункі. Сергей, згодны? Ну, да, в общем, сильно тут возражать. То есть атрымліваецца так, что Некоторые детали только. Калі трэба было вот тое ж самае, вот як Пятро сказаў, по легкавых аўтамабілях, растаможка так званая, мы пайшлі Саступкі. на саступкі России, можно сказать, плюнули на інтарэсы сваіх грамадзян, беларусаў там, армян, іншых краінаў, потому что нам за платить альбо за растаможку даражэй, альбо купляць расійскія машины. Ну, фактычна сыграли на руку расійскаму автопрому. А калі России сказали, что а зараз вы идите на саступкі, ну, сказали: ребята, Зараз яшчэ прапрацоўваецца другі сцэнарый у Расіі. Гэта спроба ўключыць у Еўразійскі эканамічны звяз на асаблівых умовах Узбекістан. Уже такая спроба была з Кыргызстанам, калі некаторыя пункты дамовы по Еўразійскаму звязу просто часова прыпынялі дзейнічаць былі. А мы ведаем, што Узбекістан і нафту дабывае, і газ дабывае, і, напэўна, пры ўключэнні Узбекістана гэтае там выкананне вось гэтых умоваў можа быць перанесена не на невядома які тэрмін. Я бы, может быть, еще одну вещь добавил, да, что, собственно, почему так возмущена белорусская сторона? Потому что, в принципе, ведь, казалось бы, ну вот есть обязательства в рамках Евразийского союза, к 2025 году будут унифицированы, ну, все уже оставшиеся рынки энергетические. Ну, кстати, финансовые, на самом деле, скорее работает в интересах все же России, чем наших. Вот, а транспорт, да. Вот. Но проблема в том, что, во-первых, до этого еще надо дождаться. Во-вторых, мы знаем много разных случаев, когда Россия свои собственные обещания, как, например, равнодоходные цены на газ, которые после войны 2007 года, 2006-2007 года были обещаны, не выполнила. Вот, то бишь, тут уже есть вопросы. А во-вторых, как-то очень хитро, благодаря вот вытягиванию этого, значит, нафталининого этого договора о создании единого государства, делается этот переход. То есть, еще раз, по сравнению с нынешними условиями, ситуация, которая будет предположительно, гипотетически после 2025 года, она выгодна для Беларуси. Этот союз выгоден нам. Вот если все это будет выполнено. Но переход делается таким, что мы вот, ну, проходим через довольно серьезные убытки. И вот это вызывает, на самом деле, ну, почему это сделано специально, это как бы опять вот я ж. Вопрос не только в налоговом маневре, это вопрос скорее о отрицательных акцизах для своих нефтепереработчиков. То есть тут нарушены конкретно серьезные принципы, да, и плюс еще, я уже не хочу об этом сильно повторяться, я объяснял, что вопрос таможенных пошлин и перетаможки, он еще и на самом деле и газовый, не только нефтяной. То есть тут завязано слишком много вопросов. И Россия пытается сделать вид, что, знаете как, вот у вас морковка где-то висит там у 25 года, а пока там, а в процессе перехода никто кормить не обещал. Ну, наши говорят: «Подождите, что-то как-то это, нам так не нравится». Дарэчы, Пётр, вот я чытаў у расійскіх СМІ меркаванне расійскіх экспертаў, якія выказваліся про тое, что зараз Путін паставіў мэту менавіта не ціснуць ужо там: «Давайте паглыбляйцеся в інтэграцыю, там ледь не уступайте у Россию», а мэта разорить Беларусь, каб яна сама попросілася в Россию. Не, ну гэта бздура. Я больш скажу, зараз самая вялікая праблемай будзе вось іхны транзіт улады, бо я яшчэ пісаў у канцы мінулага года, что тады просто Россия будзе казаць, што ў іх няма часу вырашаць гэтыя праблемы на самой справе. А сёння у нас атрымоўваецца такая сітуацыя, што Беларусь самы зацікаўлены бок, каб інтэграцыя ішла хутчэй, а Россия сёння, вось навіны недавно, что России там дзяржаўныя прадпрыемствы, там дзяржаўныя суб'екты гаспадарання павінны не менш 50% набываць толькі расійскага. Ну гэта ж парушэнне прынцыпаў еўразійскай. У нас такого хватает. Вось і гэта пратэкцыянізм, які сёння існуе там з розных групаў, ён просто тармазіць гэтую інтэграцыю. Мне здаецца, што ў Расіі, вось калі мы паглядзім нядаўны межправсавет Еўразійскага звязу, усе прэм'ер-міністры казалі, што трэба рабіць, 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 трэба вось гэтыя все абмежаванні пераадольваць. Адзіны расійскі прэм'ер-міністр Мішусцін казаў, што мы вось того, того, того дасягнулі, больш, ну, в прынцыпе, нам асоба нічога не трэба, мы задаволены на тым узроўні інтэграцыі, які сёння існуе. Вось самая галоўная праблема на сённяшні дзень. То есть калі мы кажам, что там Россия будзе ціснуць, не будзе яна ціснуць, просто-напросто Россия будзе зараз не да Беларусі. Мне здаецца, просто Россия хоча закансерваваць інтэграцыю, ёй невыгодна больш паглыблення, тому что зараз трэба ёй ужо ісці на саступкі, а не іншым. Ну вот я хотел спытацца, что калі ўсё ж таки Мінск, ну, кіраўнік Беларусі, прадстаўнікі Беларусі паляцелі ў Сочы найперш для того, каб вырашыць пытанні с нафтай, газам, коштамі, пастаўкамі, гэтак далей, то для России гэты візіт цікавы даведацца, што ж там с Пампеа, першае, і думаў, что другое, там працяг інтэграцыі. Атрымліваецца, что інтэграцыя іх уже не цікавіць. Як вы ты лічыш, Сергей? Я, если честно, до конца не уверен в том, какова цель окончательной России, да, потому что, ну, есть несколько версий. Действительно, ведь весь прошлый год он был такой очень боевой, да, это вот премьерство Медведева, и достаточно вспомнить, что ведь это же он озвучил идею двух альтернатив, да, значит, либо мы идем глубже и наполняем каким-то там содержанием, значит, вот этот всеми забытый договор о создании союзного государства, либо мы вот в нынешнем режиме и существуем. То есть я до сих пор не могу сделать выбор, я не понимаю, на самом деле, тут какие-то кремлинологи должны быть, как это все работает. В чем интерес России? Либо для того, чтобы либо действительно Беларусь каким-то образом сильнее привязать, либо действительно просто Беларусь скинуть, ну, чтобы, скажем так, издержки на интеграцию со стороны России были минимальными в этом вопросе. Вместе как-то эти две цели, ну, они не очень работают. То есть давайте как бы мы будем как это, вы нам хотите гости, но со своей едой, да, ну, что-то как-то это странно очень выглядит. Вот, поэтому я не понимаю, куда они движутся. Раз, пока еще не очень это понятно. Я думаю, что и Лукашенко было бы это интересно выяснить. Судя по его очень эмоциональным заявлениям во время визита в Шклове, там была такая очень загадочная фраза, где он сказал, что мне предлагали какие-то там ключи от склада или что-то еще, да, там, и там дом или. То есть выглядит это так, если буквально понимать его слова, что уже не предлагают не пост там какой-то, а из серии там: «Александр Ильич, мы вам просто денег дадим, да, там на старость хватит, вот вам там, не знаю, там дворец на Рублевке, вот вам толпа денег, только не мешайте нам делать. Да, только не мешайте нам делать какие-то там дела там с Беларусью, как мы хотели». То есть, если этому верить, то тогда интерес действительно заключается в каком-то поглощении, там более глубоком, не знаю, как это назвать, а мешает вот как бы такой, значит, назойливый и упирающийся, непонятный для них человек. Потому что там-то как раз у власти находятся очень простые люди. И тут я не согласен с тем, что для Путина сейчас важен вопрос транзита. Да, господи, у него власть в любом виде, она и так как бы никуда не денется. Вот как раз-таки то, что у власти сидят люди, которые со счетчиками в глазах, да, вот как раз для него гораздо важнее, что происходит там с нефтяной отраслью, что с газовой отраслью. Есть слухи о том, что он там, значит, очень много об этом пишется, что он фактически конечный владелец казначейских акций, там, Сургутнефтегаза и многих других компаний. То есть и много раз говорилось о том, что он сам заявлял где-то, что я не хотел бы власти, я хотел бы быть олигархом и так далее. То есть это люди совершенно конкретные. А против них стоит человек, которого что-то он как-то. Мы ему и то предлагаем, и все предлагаем, а он что-то как-то все упирается и никак не может слиться с нами, значит, как, я не знаю, как Новороссия как там или Скруджи нырнуть разом, ну, в это да, золото. Да, вместе с нами порадоваться. Пётр, тым не менш, мы уже высветлілі, что галоўная тэма Беларусі — гэта разабрацца вот с нафтавымі пытаннямі. Ёсць у нас нейкія казыры, якія могуць даказаць расійскаму боку, что ўсё ж таки трэба неяк вот ісці на саступкі з двух бакоў? Ну вось я уже казаў, 25% расійскага нафтавага экспарту — гэта одно. Другое, мы бачым іміджавыя пацеры, якія мы ўжо маюцца і ў Расеі, і ў саюзнай дзяржавы. Апошнія сацыялагічныя даследаванні, што ў гісторыі такіх нізкіх рэйтынгаў саюзнай дзяржавы не было ніколі. При том, что как бы общие отношения по поводу того, что близка ли нам Россия или Евросоюз, там не сильно поменялись. Так, как раз. Тут тыпова Речь идет конкретно об этом тыпова палітычнае пытанне аб інтэграцыі, бо у людзей пачынае ўзнікаць шмат пытанняў: а ці сапраўды яна патрэбна, штосьці нас так ціснуць, а на якіх умовах і увогуле што нас увесь час там нахлебнікамі, там чорт ведае якім. Абвінавачваюць, што мы вось праедаем усю Расею. Вось Расія бы, напэўна, цвіла і пахла, калі б не Беларусь, і яна бы не ела бы, не з'ядала бы увесь бюджэт. Ну, гэта вось тыя месседжы, якія робяцца. Креветок бы не ела. Да, вось таксама пытанне: вот расейцы любяць там ангельскую гарбату, італьянскую каву і швейцарскі шакалад, а алергію маюць чамусьці толькі на беларускія крэветкі. Вось гэтыя пытанні, яны узнікаюць, бо узнікае галоўнае: калі у нас раўнапраўная дзяржава, чаму до нас так ставяцца? Іміджавыя рэчы, яны б'юць вельмі моцна. Слушай, ну они-то явно не считают нас равноправными партнерами. Что это, мелочь какая-то там под ну, ногами ногами. путается? Конечно. Ну, ёсць розныя. Просто они не могут тут, это говорить открыто, потому что, как сказать, есть правила, которые установлены, где действительно формально мы все равны. Но Ёсць заканадаўчыя акты, ёсць дамовы, дзе канкрэтна прапісаны ўсе механізмы. Пытанне ў тым, што шмат якімі механізмамі, вот кажуць, наднацыянальны орган. Ну добра, давайте пытанне Крыму вынесем на наднацыянальныя органы. Трэба было іх вырашаць в межах Вышэйшага дзяржсавету. Но гэта ж не мы не захацелі гэта выносіць, гэта было ў межах расійскай кампетэнцыі, яны не захацелі. Вось тое ж самае Асетыя, Абхазія, хоць там мандат Расіі даваўся СНД, наднацыянальныя органы Расія сёння не выкарыстоўвае. Ну, я бы вот что сказал, что действительно предыдущие острые конфликты между Россией и Белоруссией, Россия, как правило, останавливалась тогда, когда, видимо, каким-то. Ну, то есть смысл в чем? Тогда, когда именно российское внутреннее общественное мнение начинало задавать вопрос, а какого черта вы с последним союзником так себя ведете? И должен признаться, что, ну, то есть по-прежнему к нам относятся, если не власти, то все остальные, как, ну, как США к Канаде, например. Ну, условно, да. То есть такие же, только чуть менее развитые мы. Вот. Братья меньшие. И действительно, когда Россия начинает вести себя так откровенно, как чуть ли не как с врагом, да, то задается вопрос, а что это происходит. Но в этот раз я все же не могу не отметить, что, как сказать, вот этот вот, что все это было не без, как принято говорить, без объявления войны все началось. То есть медийная подготовка и обработка общественного мнения в России относительно того, что вот регулярное использование терминов субсидий, дотаций, там, кормим, нахлебники, там, и так далее, и так далее. То есть вплоть до того, что даже здесь эта повестка дня часто перенималась нашими СМИ, и читаешь какие-нибудь наши независимых, да, издания, которые точно так же говорят о том, что там типа Россия нас там решила снимать с довольствия. Какое там довольствие, там уже не осталось никакого довольствия за это время. Давайте на заканчэнне нашай праграмы ўсё ж таки невялікі прагноз. Мы усе былі перакананыя, ну, пераважная большасць, што ўсё ж таки до Нового года, ну, уже да нечага дамовіцца, не можа такога быць, і там рэдка такое вот бывало, чтоб уже хай там за хвіліну до Нового года, але не вырашыць тыя праблемы. Так і не вырашылі. Зараз атрымаецца? Я думаю, што атрымаецца. Больш за тое, ўжо мы бачым вось гэты картэльную змову нафтавых кампаніяў, яна дала моцную трэшчыну. Менавіта Татнефть гатовы уже пастаўляць нафту і без прэміі. Але я думаю, ўсё ж таки расійскі бок захавае прэмію на ўзроўні, праўда, не можа не 10 даляраў за тонну, ну, 4 даляры за тонну, як гэта, напрыклад, Нямеччына плаціць расійскім кампаніям. То есть будзе зроблены вось такі кампрамісны варыянт. І я думаю, што гэта вырашыцца. Пытанне по газу — там уже больш складаная рэч, таму што, наколькі я ведаю, газавыя эксперты, расійскія аналітыкі з «Газпрама» кажуць, што ім галоўная задача — выцягнуць перамову да прэзідэнцкай кампаніі ў Беларусі. Сергей? Ну, я бы скорее предположил, что именно на этой встрече еще ничего достигнуто не будет. У меня есть, ну, как бы я почему вот так думаю, все-таки моя базовая гипотеза, что это попытка просто посмотреть, как Беларуси, как президент за месяц там, с небольшим вот этого острой фазы конфликта, экономического давления, как он себя чувствует и какие мысли. Особенно с учетом того, что Мы же ведь оказались полностью не готовы к этой войне. У нас запасы были для работы наших НПЗ на уровне даже минимальной загрузки порядка 20 дней. То есть даже с поставкой гуцериевской нефти, даже с поставкой норвежской. То есть уже где-то наступает тот момент, за которым, как считают русские, где-то уже нам должно быть сильно больно. Давайте посмотрим, какова будет реакция. То есть я не думаю, что здесь что-то будет решаться. Скорее, такой вот, ну, опять же, возвращаясь к своей первой мысли, что это просто проверить. Александр Ильич, так как там вы себя чувствуете? Ну, как кашку ели там? Ну, типа того, да. Дзякуй вялікі. Ну, будем сачыць за тым, што адбываецца ў Сочы і чым все это скончыцца. Прагноз наших экспертаў вы чулі. Пётр Пятроўскі, Сяргей Чалы, Зміцер Лукашук працавалі для вас у эфіры. Слухайце і глядзіце нас. Всего доброго.